Гэта школа. Вось браты Каін і Авель. А вось настаўніца. Родина вам сказала, надо вступить и все. Мать забороняем. Тата кажа: лайно. І ніхто не уступіў. Из-за вас я по проверкам пойду. Толькі Каін падпісаў на бяду, каб яго хоць бы хто пахваліў. Чё ржете, это долг. Стал членом и домой. Я не мамкин сынок. Каин, ты герой мой. Клас Каіну паставіў ігнор. Ну что за герой? Фрик-шоу. Каін, дзе ты памыліўся, бро? Я на клас патрыятычны пайшоў. Там так мыюць мазгі, каб не было мазгоў, каб былі як сапагі Сідараў ці Іваноў. Летам патрыёты ходзяць строем, вучаць іх у лагеры страляць, біць адзін аднога смертным боем. Мама, там учат убивать. Пасля школы Каін паступіў у вучэльню для сілавікоў. Меў ён і льготу, і матыў, і памер вялізных кулакоў. Каин, Каин, где твой Авель? Каин, Каин, где твой Авель? Брат Каіну не рад і не цісне руку тата. Каін стрэліў на загад, куля трапіла ў брата. Добрых людзей у свеце многа, злыдняў усіх затрымалі. Грозны суддзя спытаў строга: Каін, дзе брат твой Авель? Каін спалатнеў адразу, бачыцца кляймо яму, толькі змог сказаць: Разве я сторож брату моему? Каин, Каин, где твой Авель? Каин, Каин, где твой Авель? Што стала з Каінам далей? Смерці хужэй.